Пходны рух праз новы мост у угродня плануецца закрыть папярэдня на два месяцы. Для зручнасці гараджан побач з'явіцца пантонная пераправа. Па берагах Нёмана у ўжо рыхтуюцца пляцоўкі, засасфальтавалі сцежкі, прыбралі хмызнякі, уладкавалі поручні на левым беразе. Калі закрыюць пешаходны рух і пабудуюць пантонную пераправу, будзе агучана дадаткова. Пакуль рух пешаходаў па новым мосце дазволены. Адзін з тротуараў для іх бяспекі дадаткова абгароджаны. Тратуар і агароджы з іншага боку ўжо цалкам разаобраны. Для зручнасці пад'езду да моста на вуліцах Паіча і вясення збудаваны разваротныя пляцоўкі для грамадскага транспорту. Пастаўлены часовыя прыпыначныя пункты. Да іх можна даехаць аўтобусамі з нумарамі 7 і 28 і тралейбусамі з нумарамі 3, 10, 12, 15 і 16. Да слова мост па вуліц Паповіча ў Гродне быў закрыты месяц таму. Як паведамлялася раней, капітальны рамонт пераправы праз днёман можа заняць ад 5 до 12 месяцаў. Зараз спецыяльныя датчыкі паглыблена фіксуюць стан канструкцый. Тым часам дарожнікі ўжо цалкам знялі асфальтавае пакрыццё. Частка моста падрыхтавана пад свіддраванне тэхналагічных адтулін. Ужо вядома, што ўзмацненення маставых перакрыццяў будзе праведзена шляхам узняцця пралётаў на 50 сметраў.